Ёсць попыт ад працадаўцаў, ёсць прапанова ад каледжаў. Шмат абітурыентаў сёння аддаюць перавагу сярэднеспецыяльнай адукацыі. Менавіта з ёй, кажуць, патрабуюцца зараз кадры на высокааплатныя месцы. Дарэчы, пасля каледжа можна па скарочанай форме атрымаць і вышэйшую адукацыю. Так робяць многія выпускнікі політэхнічнага каледжа. Падрыхтоўка патэнцыяльных навучэнцаў тут гаворыць сама за сябе. Сёлета на радыётэхнічнае аддзяленне паступае абітурыент сярэднім балам дакумента аб адукацыі вышэй за 9. А за некалькі дзён прыёму на 200 бюджетных месцаў ужо звыш 200 заяў. Мы надеемся, что в этом году мы выполним так же, как и в прошлом году, все контрольные цифры приема. Но для этого должны прийти к нам учиться абітурыенты. Каледж прымае абітурыентаў як пасля 9, так і пасля 11 класа на шэраг тэхнічных спецыяльнасцяў, спыняцца на якіх тут не збіраюцца. В следующем году мы планируем открыть еще одну техническую специальность, которая называется технологическое обслуживание технологического оборудования и средств робототехники в автоматизированном производстве. Но для этого мы должны составить целый пакет документов. Артём Токар вырас у сям'і будаўнікоў. З дзяцінства ўяўляў сябе ў гэтай прафесіі, таму ў выбары спецыяльнасці не сумняваўся. Я поступаю в Брестский политехнический колледж на промышленное гражданское строительство. Это по специальности техник-строитель. Ну, понравилась эта специальность, она востребованная сейчас и будет востребованная всегда. Брэсцкі дзяржаўны каледж сферы абслугоўвання набірае абітурыентаў як на ўзроўні сярэднеспецыяльнай адукацыі, так і прафесіянальна-тэхнічнай. Тут попытам карыстаецца профессия цирульника, меньш папулярны швачки. Если говорить о парикмахере, то в прошлом году 7,1–7,3 балла. Если говорить о портной швея, то по прошлому году проходной балл уже составлял 4,5 балла. То есть 4,5. По сути, мы берем всех, кто желает идти на обучение к нам. Брэсцкі дзяржаўны гандлёва-тэхналагічны каледж таксама папулярны у абітурыентаў. У нас специальность кондитер-повар. В прошлом году у нас проходной балл составил 7,7. В этом году на сегодняшний день уже балл составил проходной 7,5. То есть уже конкурс приближается к прошлогоднему. Усяго ў вобласці 23 установы сярэднеспецыяльнай адукацыі. Акрамя таго, ў сістэму адукацыі Брэшчыны ўваходзяць і 27 прафесіянальна-тэхнічных навучальных устаноў. Усе яны ажыццяўляюць набор. Всего мы планируем на этот учебный год принять 4550 человек по уровню профессионально-технического образования и 2047 человек по уровню ССО. Это те учреждения, которые подчинены непосредственно Брестскому облсполкому. Значит, в среднее специальное заведение, кроме этого, будут приняты еще более 800 человек, по крайней мере, есть места на платной основе. У некаторых выпадках запатрабаванасць прафесіі залежыць ад канкрэтнага рэгіёна. Але зараз можна адзначыць вялікі інтарэс да спецыяльнасцяў тэхнічнага, будаўнічага профілю, харчовай прамысловасці і іншых. Анастасія Цыкун, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія Брэст.